Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. И еще раз. Перайду яго парог, буду дзякаваць яму. Я прыходжу праслаўляць свайго Бога. Бо чарговы дзень настаў, Бог яго падараваў. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. Номер 3. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі. Ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой. Гэта маё сэрца, паглядзі. Ты любоў моя адзіная. Номер 8. Номер 8 на листочках. Добры ты. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Калі Дух Святы сыдзе на вас, атрымаеце Яго моц і будзеце маімі сведкамі ажно да краю зямлі. Аллилуйя. Гэтымі словамі антыфона на Уваход, дарагія браты і сёстры, паважаныя дзеці, распачынаем наш удзел у святой імшы. У хвіліне цішыні прадставім Пану Богу усе тыя інтэнцыі, малітвы, з якімі сёння прыходзім да Божага алтара. Я падчас гэтай святой імшы малюся за памерлых, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб вечнае жыццё ў валадарстве нябесным для памерлай Улеш Марыі ў 10-ю гадавіну ад яе смерці, таксама для памерлага Тадэвуша Падгайскага ў 20-ю гадавіну ад яго смерці. Каб годна прыняць удзел у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя слабасці, недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, І вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiluj się nad nami. Пане, змілуйся над намі. Chryste, zmiluj się nad nami. Хрысце, змілуйся над намі. Panie, zmiluj się nad nami. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Просім Цябе, Пане наш Божа, няхай сыдзе на нас моц Духа Святога, каб мы з вераю ў сэрцы прымалі Тваю волю і спаўнялі яе ў пабожных учынках. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Amen. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Калі Аполас быў у Карынце, Павел прайшоў праз горныя ваколіцы, спусціўся ў Эфес і, знайшоўшы там пэўных вучняў, сказаў ім: «Ці атрымалі вы Святога Духа, калі паверылі?» А яны адказалі яму: «Мы і не чулі, што ёсць Дух Святы». Ён спытаў: «У што ж вы хрысціліся?» Яны сказалі: «У хрост Яна». Павел сказаў: «Ян хрысціў хростам пакаяння, кажучы людзям, каб паверылі ў таго, хто ідзе пасля яго, гэта значыць, у Езуса». Калі гэта пачулі, яны ахрысціліся ў імя Пана Езуса. І калі Павел усклаў на іх рукі, Дух Святы сышоў на іх. Яны гаварылі мовамі і прарочылі. А было ўсіх каля 12 чалавек. Увайшоўшы ў сінагогу, ён адважна прамаўляў, ведучы на працягу 3 месяцаў гутаркі і пераконваючы наконт Божага валадарства. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Няхай устане Бог і рассеюцца ворагі Яго, няхай ненавіснікі Ягоны уцякаюць ад аблічча Яго. Як развейваецца дым, ты іх развей, як топіцца воск перад агнём, так загінуць грэшнікі перад абліччам Божым. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. А справядлівыя няхай узрадуюцца і ўзвесяляцца перад Богам і трыумфуюць у радасці. Спявайце Богу, слаўце імя Яго, радуйцеся перад Яго абліччам. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Айцец для сіротаў і суддзя удоваў, Бог у сваім святым жыллі. Бог рыхтуе дом для самотных, вязняў выводзіць да шчасця. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Калі ж вы ўваскрэслі з Хрыстом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Хрыстос сядзіць праваруч Бога. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час вучні сказалі Езусу: «Вось цяпер ты гаворыш адкрыта і не кажаш ніякай прыпавесці. Цяпер мы ведаем, што ты ведаеш усё і не маеш патрэбы, каб нехта пытаўся ў цябе. Таму верым, што ты выйшаў ад Бога». Езус адказаў ім: «Цяпер верыце? Вось надыходзіць гадзіна і ўжо надышла, што вы рассеецеся кожны ў свой бок, а мяне пакінеце аднаго. Але я не адзін, бо Айцец са мною. Гэта я сказаў вам, каб вы мелі ўва мне спакой. У свеце зведаеце ўціск, але будзьце адважнымі. Я перамог свет». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Присаживайтесь. Как настроение ваше? Хорошее? Наверное, такое. Расскажите первые такие ощущения. Вы уже сутки как живете с Иисусом, которого приняли в ваши сердца. Ваши ощущения, что внутри? Какие эмоции? Крутые. Крутые, да? Ну, на вас смотрю, вы прям светитесь. Вы святые. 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 День рождения сегодня. Поздравляю. Сколько лет исполнилось? Поздравляю. Зайдешь в закристию, натягаем уши сначала левое, потом правое. Что еще? Как будто жизнь стала ярче. Ярче. Супер. Что еще? Какие эмоции переполняют? Мы познакомились с Богом. Радостные. Стали добрее. Супер. Все наверняка классно. Красавчики такие. Мы приняли тело, кровь. Приняли Пана Иисуса. Супер, классно. Скажу так. Вы стали на полочку выше, на ступеньку выше, стали такими настоящими свидетелями Иисуса Христа. Не просто, что мы ходим в костел, не просто мы молимся, а вы уже доросли до такого уровня, что вы принимаете самого Иисуса в Святой Коммунии. И это реально круто, респект, уважуха вам такая христианская, да, поэтому вы уже, можно сказать, так на полочку стали выше. Дорогие, как я уже сказал, вы такие красивые, белые, да, такими апостолами. Сегодня кто-то пешком пришел, кто-то на машине приехал в костел, да. На протяжении всей недели вы будете такими особенными свидетелями Иисуса Христа в Ашмянах. Почему? Потому что наверняка не все знают, что была первая коммуния у вас. Наверняка не все знают, что такое белая неделя, белый тыдзень, на который вы будете приходить, да? Но вас будут видеть, что вы такие красивые, белые, нарядные, куда-то идете, да? И наверняка кто-то, может, спросит, кто-то, может, поинтересуется, кто-то, может, не знаю, через кого-то узнает. И это тоже такое свидетельство для другого человека, что мы не боимся в таком одеянии пройти через наш город, что мы не боимся. Говорили? Можно сказать, разговор с Богом. Супер! Это разговор с Богом. То есть любая молитва – это разговор с Богом. А когда мы разговариваем, мы начинаем диалог с чего-то, да? То есть, условно, встретились с другом, с подругой, с одноклассником. Мы сначала говорим ему что? Привет. И потом начинаем разговаривать. Молитвенник своего рода, скажу, который у вас в руках, если... Можно у тебя попрошу? О, спасибо. Мы откроем, да, и сзади есть разные молитвы, на какой странице находятся разные молитвы, да. И, в принципе, молитвенник, можем сказать, это как такой справочник разных молитв в разных, скажем, наших таких интенциях. К разным тоже святым. Теперь можно молитвенники закрыть. Закрываем молитвенники, слушаем проповедь. Дорогие, молитвенник – это как такой справочник. Справочник молитв, да, как я уже сказал. И для того, чтобы помолиться, для того, чтобы обратиться условно к святому, прочитать литание какое-нибудь, да, новенну помолиться или еще что-то, мы открываем молитвенник, да. Это, как я уже сказал, как такой справочник. У каждого наверняка из вас есть такое приспособление, есть или нету? Что это такое? Телефон. Скажу так, телефон не только для ТикТока, не только для игр, но также телефон еще для чего? Для звонков. В телефоне есть тоже телефонный справочник, да? Кто мне хочет сегодня помочь? У тебя день рождения, будешь помогать мне. Найди телефонный справочник в моем телефоне. Супер, молодец. И у меня есть один такой контакт, номер телефона к самому Богу. Хотите узнать? Все хотят узнать? Точно? А взрослые? Не слышу. Помогай. Нужно вписать, найти этот контакт в поисковике. Ну, ищем. Есть такой контакт? Открывай его. И теперь всем громко продиктуй номер телефона к Богу. Не видишь? У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Все запомнили? Будете звонить Богу? Сейчас расшифрую этот номер телефона, если кто-то не понял. Когда мы начинаем молитву, мы что делаем? Делаем знак крыжа. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Это мы уже позвонили к Богу. Мы начали нашу молитву, мы начали наш разговор с самим Богом. Поэтому желаю, чтобы этот номер телефона мы не только, может, записали себе, где-то в голове держали, а чтобы мы этим номером телефона действительно пользовались. Бог всегда ждет нашего звонка. Он всегда ждет. И в радостные моменты, и в грустные, и просто так поболтать о ни о чем, о жизни, как говорится. Он всегда нас ждет. И у него хватит времени ответить на звонки каждого. Важно, чтобы мы искали время и находили возможность для того, чтобы обратиться к Богу, позвонить Ему, поговорить, отдать Ему все то, что мы переживаем. Поэтому молитвенник, который вы сегодня принесли, который мы осветим после Святой Мши, пускай будет таким для вас справочником. И когда будете его открывать, всегда припоминайте, что нужно сначала позвонить Богу, а потом начинать этот наш разговор через святых, через Матерь Божью, чтобы мы действительно общались с Богом, чтобы наши отношения с Ним были такие крепкие, хорошие, чтобы мы действительно в Божьих глазах были такими красавчиками. Амен. Panie Boże, oddziacz. Встаем. Праз Езуса Хрыста, які перамог свет, скіруем нашыя просьбы да Айца Нябесна за тых, хто рыхтуецца да святарства, асабліва за д'яканаў, якія у гэтых днях перажываюць рэкалекцыі перад пасвячэннем, каб Дух Святы падтрымліваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся об жыццё вечнага ў валадарстве нябесным для памерлай Улеш Марыі ў 10-ю гадавіну ад яе смерці, таксама для памерлага Тадэвуша Падгайскага ў 20-ю гадавіну ад яго смерці, каб за дабро, учыненае на зямлі, яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за нас саміх, каб праз што Дзи, Ты, любоў моя, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой. Гэта маё сэрца паглядзі, ты, любоў моя, адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Святы Божа, няхай беззаганная ахвяра нас ачысціць і ўмацуе нашыя душы нябеснай ласкай, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі удзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амен. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўленая душа мая. U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie, który pod osłoną chleba, który pod osłoną chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. W tej hostii jest Bóg żywy, w tej hostii jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. W tym najświętszym sakramencie, w tym najświętszym sakramencie, Z nieba stała w tym momencie, z nieba stała w tym momencie, jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, gdy chleb w ciało swe przemienił, gdy chleb w ciało swe przemienił, a nam pożywać zostawił, a nam pożywać zostawił, ażeby nas przez to zbawił, ażeby nas przez to zbawił. Święty, mocny, nieśmiertelny, święty, mocny, nieśmiertelny, w majestacie swym niezmierny, w majestacie swym niezmierny. Aniołowie się lękają, aniołowie się lękają, gdy na Jego twarz patrzają, gdy na Jego twarz patrzają. Wszyscy niebiescy duchowie, wszyscy niebiescy duchowie lękają się i królowie lękają się i królowie. Niebo, ziemia, ani morze, niebo, ziemia, ani morze, pojąć, co jest Bóg, nie może, pojąć, co jest Bóg, nie może. Żaden z wojska anielskiego, żaden z wojska anielskiego nie dostąpi nigdy tego, nie dostąpi nigdy tego, czego człowiek dostępuje, czego człowiek dostępuje, ciało i krew, gdy przyjmuje, ciało i krew, gdy przyjmuje. Jam niegodzien, Panie, tego, jam niegodzien, Panie, tego, abyś wszedł do serca mego, abyś wszedł do serca mego. Rzeknij tylko słowo swoje, rzeknij tylko słowo swoje, a tym zbawisz duszę moją, a tym zbawisz duszę moją. Kłaniam się Tobie samemu, kłaniam się Tobie samemu, bądź miłościw mnie grzesznemu, bądź miłościw mnie grzesznemu. Niechaj żyję z Tobą, Panem, niechaj żyję z Tobą, Panem, aż na wieki wieków. Amen. Aż na wieki wieków. Amen. Numer 9. Аднаві маю надзею, запалі ўва мне любоў. Пане, дай жывую веру, каб ёй жыць слуга мог Твой. Я ведаю, Ты любіш мяне, я ведаю, Ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Я ведаю, Ты любіш мяне. Акажы мне міласэрнасць, наталі сваім жыццём, вечна нова Твая вернасць, Пан мой і прыяцель мой. Я ведаю, Ты любіш мяне, я ведаю, Ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Я ведаю, Ты любіш мяне, я ведаю, Ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Адпусці мае правіны і прабач мае грахі. Пан лагодны і цярплівы, не пагардзь слугой Тваім. Я ведаю, Ты любіш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Я ведаю, Ты любіш мяне. Я ведаю, Ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Аднаві маю надзею, запалі ўва мне любоў. Пане, дай жывую веру, каб ёй жыць слуга мог Твой. Я ведаю, Ты любіш мяне. Я ведаю, Ты любіш мяне. Акажы мне міласэрнасць, наталі сваім жыццём. Вечна нова Твая вернасць, Пан мой і прыяцель мой. Я ведаю, Ты любіш мяне. Я ведаю, Ты любіш мяне. Я ведаю, Ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Адпусці мае правіны і прабач мае грахі. Пан лагодны і цярплівы, не пагардзь слугой Тваім. Я ведаю, Ты любіш мяне. Я ведаю, Ты любіш мяне. Я ведаю, Ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Номер 5. Езу, у сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк, будзь праслаўлёны, Божа наш, стаў для мяне крыніцай ласк. Што для Цябе ўчыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць? Волю Тваю заўжды прымаць і душу чыстай захаваць. Езу, не пакідай мяне, мая душа Табой жыве, у час цярпення памажы вытрываць у Тваёй любві. У час цярпення памажы вытрываць у Тваёй любві. Молімся. Просім Цябе, Божа, дапамажы міласціва Твайму народу, які Ты ўзмацніў найсвяцейшым сакрамэнтам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дзякуй вялікі ўсім за супольную малітву. Пасля благаслаўлення адбудзецца набажэнства маёвае. Памолімся чарговы дзень навенны перад урачыстасцю спаслання Духа Святога, і пасля эўхарыстычнага благаслаўлення адбудзецца благаслаўленне вашых малітоўнікаў. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О найсвяцейша гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам. Адзіны ў Тройцы Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амен. Страничка 374. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, Маці міласэрнасці, маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маці надзеі, маліся за нас. Маці прачыстая, Маці беззаганная, маліся за нас. Маці непарушная, Маці нявінная, Маці наймілейшая, Маці найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, маліся за нас. Панна хвалы годная, Панна праслаўлёная, маліся за нас. Панна магутная, Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, люстра справядлівасці, сталіца мудрасці, прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, ружа містычная, вежа Давідава, вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева ружанца святога, каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева супакою, каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Тваёй абароне аддаемся, святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым. І ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная. О Пані, о Пані, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. О Пані, о Пані, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша. Памятаем, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над паннамі і маці наша, імкнуся, да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Чацвёрты дзень навенны перад урачыстасцю спаслання Духа Святога. Пане Езу Хрысце, у дзень унебаўшэсця Ты загадаў сваім апосталам не адыходзіць з Ерузалема, але чакаць абяцання Айца. Ты казаў ім: «Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. Прыміце моц Духа Святога, які на вас ідзе, і будзеце маімі сведкамі ажно да краю зямлі». Па прыкладзе апосталаў, якія з Марыяй, тваёй маці, і іншымі тваімі вучнямі 9 дзён адзінадушна трывалі на малітве, таксама і мы хочам падрыхтавацца праз супольную малітву да прыйсця Духа Святога, таму просім Цябе, спашлі нам свайго Духа. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты праўда, мудрасць і адлюстраванне Айца. Спашлі Тваё святло і праўду, каб мы заўсёды словам і чынам былі Тваімі сведкамі перад усімі людзьмі. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты ўзышоў да Айца, спашлі нам абяцанага Суцяшыцеля, каб мы атрымалі моц з неба. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, учыні, каб нас вёў Дух Божы, і мы заўсёды паступалі як Божыя дзеці. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, спашлі нам Духа Святога, каб мы вызнавалі перад людзьмі, што Ты наш Валадар і Пан. Спашлі нам свайго Духа. Просім Цябе, Божа, няхай Дух Святы запаліць у нас Твой агонь, які наш Пан Езус Хрыстус паслаў на зямлю, жадаючы, каб Ён моцна разгарэўся, які з Табой жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амен. Молімся. Божа, Ты праз пасхальную таямніцу Хрыста адкупіў усіх людзей, захоўвай у нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён праз Хрыста Пана нашага. Амен. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу чэсць і хвала. Дастаньце свае малітоўнікі на благаслаўленне. Успамога наша ў імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Молімся. Бясконца міласэрны Божа, Ты даеш нам суцяшэнне ў смутку і абараняеш сваіх выбраных, якія днём і ноччу клічуць Цябе. Без Цябе мы нічога не можам, а калі не ведаем, як павінны маліцца, Твой Дух заступаецца за нас. Памнож веру і пабожнасць тых, хто пры дапамозе гэтага малітоўніка будзе ўзносіць да Цябе малітвы. Навучы іх выконваць Твае запаведзі і споўні іхнія добрыя памкненні, згодныя з Тваёй воляй. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Ты найвышэйшы, Ты найвышэйшы, Ты найвышэйшы наш Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо Ты найвышэйшы наш Бог. Ты найвышэйшы, Ты найвышэйшы, Ты найвышэйшы наш Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо Ты найвышэйшы наш Бог. Ты найвышэйшы, Ты найвышэйшы, Ты найвышэйшы наш Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо Ты найвышэйшы наш Бог. Радуйся, неба, Уладарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна з словам, а ты малі за нас Бога. Алілуя, Алілуя. З мёртвых паўстаў згодна з словам, а ты малі за нас Бога. Алілуя, Алілуя. Цешся і радуйся ў небе, за нас маліся ў патрэбе, каб і мы ў небе спявалі, Бога і цябе праслаўлялі. Алілуя, Алілуя. Каб і мы ў небе спявалі, Бога і цябе праслаўлялі. Алілуя, Алілуя. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім.